Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашим эканамічным і палітычным аглядальнікам, палітэканамічным, так і запішу, вядоўцам і аўтарам праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок» Андрэем Махоўскім. Прывітанне, Андрей. Вітаю. Андрей, давай пачнем з навіны, якая мяне ў прынцыпе ўразіла. Можа быць, у іншай сітуацыі, ну, звычайна там бывае нейкія там непаразуменні фінансавыя паміж нейкімі там асобнымі там дзеячамі рынка, але мяне прыцягнула ўвагу ўсё ж такі прамысловы гігант, беларускі металургічны завод БМЗ, і на яго падае ў суд расійская таксама кампанія, не якая-нибудь там, якая нешта перакупіла долги там ці яшчэ што-небудзь, а таксама кампанія Ялецкі руднік патрабуе з беларускага гіганта 153 з гакам мільёнаў расійскіх рублёў, не долараў, але тым не менш, мільёнаў расійскіх рублёў за пастаўленую прадукцыю. То бок руднік здабыў там гэтай руды, паставіў, ці што ён там здабыў па выніку, паставіў беларускаму металургічнаму заводу, а аплаты так і не дачакаўся. Здавалася б, з аднаго боку, ну, нешта бывае з усімі, але ці тая гэта сітуацыя і ці тыя гэта гульцы, вот што такая сітуацыя? Слухай, мяне тут больш за ўсё ўражвае ў гэтай гісторыі сума, якую ты агучыў. Ну, 153 мільёны расійскіх рублёў. То бок, ну, гігант беларускай металургіі, ну, гэта ж ну, наша краса, гордасць і ўсё такое, да? 153 мільёны расійскіх рублёў. Ну, тут няма пра што казаць. Ну, колькі гэта? Якая гэта? Ну, 2 мільёны. У нармальных грашах 2 мільёна долараў. 2 мільёны долараў. Якая гэта сума, якія гэта грошы для гіганта? Ну, то бок, каб там шла гаворка, як ты ось спачатку там про 153 мільёны долараў, ну я б зразумеў, ну слухай, не у кожнага ёсць 153 мільёны долараў, але ну як гэта, ну 2 мільёнаў долараў няма у беларускага гіганта, каб заплаціць, прычым заплаціць за што? За пастаўкі сыравіны. То бок, ну гэта, ну ведаеш, ну насамрэч гэта не дзівіць, таму што рэальна беларускія прадпрыемствы ў дрэнным фінансавым стане. То бок, калі нават зараз нам там расказваюць, што ВУП беларускі там расце ўсё такое, але не растуць прыбыткі пры гэтым. Мы, здаецца, з табой нават гэтую тэму абмяркоўвалі пра тое, што у мінулым годзе, ну у праграме дакладна я абмяркоўваў, да, што ў мінулым годзе там амаль усе беларускія гэтыя кампаніі ў Расіі паказалі страты. Там толькі БелАЗ, здаецца, паказаў прыбытак, прычым там гіганцкія страты. То бок, ну яны прадаюць, але яны не зарабляюць. І там вельмі цікавыя ж лічбы ёсць, што вось гэта выручка расце, то бок аб'ёмы продажы растуць, а вось прыбытак, чысты прыбытак, ён скарачаецца по эканоміцы ў цэлым. Вось таму, ну больш за ўсё тут уражвае не то, што яны падалі ў суд. Ну гэта нармалёвая справа. Ну слухай, ведаеш, там, ну падалі. Тут прычым тут брацкія адносіны, калі вы не плаціце за там сыравіну, якую вам пастаўляюць. Ну тут жа не да брацтва, брацкія адносіны там у Лукашэнкі з Пуціным, ну няхай Пуцін яму і там і пастаўляе сыравіну. Вось. А мяне ўражвае, канешне, гэта сама сума, бо ну гэта вельмі смешная сума рэальна. Ну, можа быць, яна і смешная, але тым не менш вот дайшло до таго, што как бы пастаўшчык вымушаны быў звярнуцца ў суд, каб гэтыя грошы спагнаць. А гэта как бы сведчыць пра што? Пра тое, што как бы звычайныя такія адносіны, ну слухай, я ж тебе паставіў, давай как бы плаці, ты кажаш, ну пачакай трошачку, зараз вот я тут збуду сваю прадукцыю, якую вырабіў з тваіх пастаўленых матэрыялаў і разлічымся. Ну то бок для тых, хто даўно супрацоўнічае, нармальная схема. Абсолютно. Але калі дайшло до суда, то гэта значыць, што грошай ну нема наогул.
То бок, ну ведаеш, як это ёсць розныя стадыі, няма грошай, так вось тут грошай зусім няма, вось піва нет, шо совсем нет, совсем не, да, вот тут грошай зусім няма, но гэта значит, ну калі сапраўды дайшло, а гэта ж не першая гісторыя, калі на БМЗ падаюць у суд у России. Насамрэч гэта ж не адзіная кампанія, якая на яго падавала. У мінулым годзе ён ужо прайграў там па зыку, я не памятаю каму, але там уже было, і там таксама галоўнае, што там таксама шла гаворка про такія ж вось, ну про такія ж незначныя лічбы, там 1-2 мільёны долараў. Вось, то бок, ну гэта значит, што ў БМЗ вельмі дрэнны стан, і БМЗ, ну гэта не адзінае беларускае прадпрыемства, якое знаходіцца ў такім дрэнным стане. Ну слухай, беларуская кампанія нафтаздабываючая ў Расіі, Янгпур, якая, на якую падалі у суд расійскія расійская дзяржава, можна сказаць, да, бо расійскія налогавікі, бо яна не заплаціла там нейкія налогі ў Расіі. Вось таксама, ну, тое ж самае, а гэта здаецца нафтаздабыча. Ну, то бок, вы ж хацелі нафтаздабычу сабе мець у Расіі, вы ж так дабіваліся, вы ж пішчом лезлі, каб вось вам далі там якую-небудзь там гэту скважынку, каб бурыць. І што? І вы не зарабляеце. Ну гэта по прынцыпу сейчас мы как набудуем цукровых заводаў, цэментных заводаў, і як яны будуць нам золата кішэні напаўняць. Але мне в этом моманце цікавы яшчэ адзін аспект. Усё ж таки, што вырабляе беларускі металургічны завод? Ну зразумела, что металургічны там, скажем, прокат, назовем гэта так. Для чаго выкарыстоўваюцца і каму на сёння патрэбны гэты пракат металургічны? Расіі. Найперш для таго, каб вырабляць тую ж самую вайсковую тэхніку, якая гарыць пастаянна на фронте з Украінай. То бок запатрабаваны тавар. Вось табе пакупнік, вось табе заказы, вось ты пастаўляеш прадукцыю. Это пра што сведчыць? Што з БМЗ не разлічваецца, але расійскі толькі іншы пакупнік. Глядзі, а вось гэта вельмі цікавае пытанне, таму што так, ну як бы калі ідзе вайна, металургія павінна быць у шакаладзе, так, ну гэта відавочна, это ну як бы, але справа ў тым, што расійская металургія зараз тоже таксама знаходзіцца ў дрэнным складзе. Там у расійскай металургіі пайшоў спад вытворчасці нават, ну то бок яна павінна расці, вытворчасць, да, ну вось, ну, вайна ж ідзе. Вам это ж усё увесь час патрэбна, у вас жа снарады лётаюць, яны ж таксама з нейкага там металу. Але ў расійскай металургіі таксама спад, і гэты спад у расійскай металургіі пачаўся яшчэ з другой паловы мінулага году. І на гэта здзіўляліся, ну просто усе расійскія эканамісты, таму што ну як вы маглі металургію давесці падчас вайны да таго, што яна у ёй спад? Ну то бок, таму тут беларускі БМЗ ён ну мае тыя ж самыя праблемы, якія маюць расійскія металургі. Вось, ну а праблема расійскіх металургаў у тым, што ну зноў жа грошай няма. Ну у сэнсе грошай не хапае ў расійскім бюджэце, каб разлічвацца. Ну і тое самае з беларускімі. То бок атрымліваецца, што з аднаго боку вот такі вот кругаварот, расіяне пастаўляюць, ім не плацяць, таму што расіяне не разлічваюцца з беларусамі. Але пра што гэта сведчыць? Як пра стан расійскай эканомікі, якая нібыта на ўздыме, у якую нібыта уліваюцца вялізныя грошы, таму што яна там на ваенных рэйках, ваенныя заказы і ўсё астатняе. Не, ну яна ўжо даўно не на ўздыме. Расійская эканоміка ў ёй ўжо пачаўся спад. Ну не эканоміка, ладно, вытворчасць. Вытворчасць у Расіі даўно не на ўздыме, у ёй пачаўся спад. Ён з канца мінулого году у прамысловасці расійскай там каласальны спад, там спад, ой, слухай, ну там до 10% даходзіць па некаторых атраслях расійскай прамысловасці спад. А расійская эканоміка за першы гэты квартал яна знізілася на 0,2%. Гэта здаецца б мала, але падчас вайны, калі у вас ну вось як бы ідзе вытворчасць, да, ну гэта ну, у ВПК там все ж таки нейкі рост ёсць, а у грамадзянскай прамысловасці там каласальны спад. Таму расійская эканоміка даўно не на ўздыме, нават калі лічыць з ваеннай прамысловасцю. Вось у Расіі канчаюцца грошы, тое што мы як бы абмяркоўвалі шмат разоў, у Расіі канчаюцца грошы у расійскім, ну таму што ну глядзі, ну ВПК гэта яно за кошт чаго жыве, ну то бок не за кошт чаго расла расійская эканоміка, яна расла за кошт бюджэтных выдаткаў на вайну.
Ну а калі ў бюджэце няма грошай, каб рабіць гэтыя выдаткі, ну то адпаведна няма за кошт чаго гэтай эканоміцы расці. Пры гэтым у России больш траціць зараз Россия траціць больш грошай на вайну, ну то бок яны павялічваюць выдаткі, вымушаны былі павялічыць, але гэтыя выдаткі ідуць у асноўным на наёмнікаў. То бок калі іх раскласці, так то рост вось гэтай, які адбываецца зараз выдаткаў на вайну, ён гэта ідзе на выплаты наёмнікам, ну бо ніхто не хоча ісці на вайну, ну трэба плаціць людзям болей, каб яны ішлі. Ну не ведаю, тут как бы каментар такі досыць с аднаго боку дзіўны, з другого цікавы ад Гэри Дэвідсона. Я неяк хацеў купіць металлопрокат, не хацеў купляць расійскі, у нас жа БМЗ сваё ёсць. Позвонил на БМЗ, а там мне сказали, что не продают. Пришлось куплять российский металлопрокат. Вось такі лукашэнкаўскі прамысловы гігант. У нас же свой металлозавод, а яго прадукцыі няма, а вось расійская ёсць. Ну, слухай, не ведаю, што пракаментаваць. Не, ну яны прадаюць, можа яны не прадаюць там, ну, я не ведаю, там, можа там партыя была замалая, можа трэба было звярнуцца ў якую-небудзь кампанію, ну, можа камбінат, ну, камбінат відавочна напрамую не прадае, да, там трэба звяртацца ў нейкую кампанію, якая, ну, дзіўна, што не падказалі гэтыя, не ведаю, кантакты гэтай кампаніі, ну, тут... Ну, рознае бывае, што ж зробіш. Вось такі прамысловы гігант. Ну, у такім выпадку ўсё ж таки прадаюць прадукцыю, ну, нейкія там пасярэднікі, ну, там, конечно. Але давай мы да іншай, вот працягнем гэты ланцужок. Калі ты кажаш, што эканоміка, прамысловасць даўно не у шакаладзе расійская, калі грошай не хапае, калі грошы ідуць на наёмнікаў, у той же самы час, вось колькі часу таму была навіна про тое, что, ну, как бы так, чарговы раз Россия оказала спонсорскую дапамогу беларускаму бюджэту. Ну, так, это смешно. Это як это вот успрыма? Адкуль грошы? На Лукашенко, як на найміта грошы знаходзяцца заўсёды, ці як? Не, ну, слухай, ну, па-першае, гэта ўсё ж таки ў расійскіх маштабах не такія вялікія грошы. Гэта ў беларускіх маштабах, як бы, ну, вялікія грошы. А ў расійскіх... Про якую суму, дарэчы, ну, там сума, значит, гэта і... Да, дарэчы, гэта за мінулы год было. Гэта 7,6 мільярдаў беларускіх рублёў, то бок, ну давай мы пералічым, гэта 2,5 так, мільярды долараў. Ну то бок гэта, ну ўсё ж таки гэта па расійскіх маштабах не такая вялікая сума. Не, ну тут як по мне, тут сама вось прыкрасць гэтай сітуацыі. Ну што гэта значыць? Спонсарская дапамога бюджету дзяржаўнаму, да? Вось гэтыя людзі папракаюць там усіх, што там хтосьці жыве за гранты, хтосьці атрымоўвае якую-небудзь там, я не ведаю, дапамогу ад... Это другое. Спонсор и грантодавец — это разные рэчы, понимаешь? Вот живе за кошт спонсоров, а тут у нас бюджет живе за кошт спонсоров. Як гэта наогул с бюджетом может быть? Ну, то, ну, вы нормальные люди. Там, до речи... Ну что, когда ты содержант, содержантка, издевенец, там, издевент, Альфонс, да. Альфонс, классика, Альфонс, абсолютно, да. Вось, и гэта великая сума для беларускага бюджэту. Гэта 17% ад агульных доходаў беларускага бюджэту. Гэта ў 2,5 разы болей, чым беларускі бюджэт атрымаў ад налогу на прыбыткі ў мінулым годзе. Ну, то бок, ведаеш, да, ось, ну, ось якая картина. То бок, зарабляць мы не умеем, але, ну, так ось умеем так выпрошваць сабе падачкі. Не мы, а ось Лукашенко, да, не умее зарабляць. Эканоміку не стварыў, якая б зарабляла, але ён стварыў эканоміку, каб можна было выпрошваць у Расіі падачкі і жыць на гэтыя падачкі. Ну, это просто, ведаеш, які нейкі кот Базілію, там, падайце беднаму сляпому коту Базілію. На падтрыманне штаноў. То бок, прычым гэта не першы год, яно пачалося, ну, у значных такіх далях, яно пачалося адразу з пачаткам вайны, і, ну, як я разумею, гэта была расійская плата, ну, то бок, там былі розныя, як бы, гіпотэзы, што гэта, да, там, гэта, што гэта, як бы, была гіпотэза, што гэта выплаты там гэтага адваротнага акцызу за нафту, але яны ўжо скончыліся, а дапамога засталася ўсё роўна. То бок, ну гэта менавіта вось тое, што і ёсць. Гэта спонсарская дапамога. Але калі гэта пачыналася, гэта было спачатку меней за 10% беларускага бюджэту, потым крыху болей, а зараз мы ўжо бачым 17%. А калі да гэтага дабавіць яшчэ крэдыты, якія атрымалі ад Расіі, там
таксама на мільярд 200 мільёнаў долараў у мінулым годзе, то гэта атрымоўваецца, што чвэрць доходаў беларускіх у мінулым годзе гэта тое, што Беларусі дала Расія. Ну вось як бы і хто тут у нас жыве за гранты іншаземнай дзяржавы? Пытанне. Все одно вот у этих ваших хитросплетениях Грыша не разберется, поэтому не надо вот этого вот накидывать. Ему методичку дали, там все нормальным языком написато, так что все нормально. Ты мне вот лепей скажи, вот ты зараз накидываешь про то, что там вот Альфонс, вот там спонсорская допомога, сами заробить не могут. Цитата. Мы вышли на траекторию, няхай невялікага, але тым не менш росту, і нашыя разлікі паказваюць, што гэта траекторыя захаваецца і далей. То бок сітуацыя в эканоміцы і вынікі працы за 5 месяцаў выклікаюць асцярожны аптымізм у Турчына. Слухай, ну як бы сапраўды выйшлі на траекторыю невялікага росту. Ніхто не адмаўляў, што ў гэтым годзе ў Беларусі будзе невялікі рост у межах 10-1%. Ён так і будзе. Ну калі нічога не здарыцца дрэннага, там зараз можа шмат чаго дрэннага здарыцца, што яго і гэтага не будзе. Вось. Ну, па-першае, трэба зноў жа паглядзець, вось якраз мы пра гэта казалі, пра рост і заробкі, да? Трэба паглядзець, за кошт чаго адбыўся гэты рост. Там 0,9% быў рост. Значыць, па-першае, ён адбыўся за кошт будаўніцтва, ён адбыўся за кошт дзяржаўных інвестыцыяў і асобна ён адбыўся за кошт будаўніцтва малочна-таварных фермаў. Вось дзе ва ўсім гэтым прыбытак? Ну, то бок вы настроілі, там вы ферму настроілі, а прыбытак дзе? Вы, то бок, як бы гэты рост адбываецца за кошт таго, што яны больш трацяць, а не за кошт таго, што яны больш зарабляюць. Як бы тэарэтычна, конечно, можна сказаць, што калі-небудзь ад гэтых малочна-таварных фермаў будзе вялікі прыбытак, але мы бачым, які вялікі прыбытак ёсць ад нашай цэментнай прамысловасці, ад нашай нацыянальнай біякарпорацыі, і я ўжо не кажу пра нашу гордасць дрэваапрацоўку. Слухай, вот на гэтым фоне зараз вот калі ўжо згадалі сустрэчу з Турчыным Лукашенко, вот там Турчын там распавядаў пра рост, ну то бок Лукашенко ў гэты час расказвае пра тое, што ну вот у мяне ж там будзе сустрэча з Пуціным, а вы тут смешусціным там свае у вас там цёрачкі, схемачкі, то што вы не парышалі, мы там з Пуціным парышаем, як это звычайна, але для як ты лічыш ж таки для рашэння якіх схемак гэтым разам Лукашенко сплануе сустрэцца. Слухай, ну мне здаецца, яму зараз крышачку не да схемкаў. Мне здаецца, бо тут ну схемка як адпетляць, ну типа таго, да, ось ему там такая якая-нибудь схемка, ведаеш, ну ён же ж там у яго ж тут нарисавалася длительная командировка за границу. І якраз так дзіўна выпадае на 26-е яго дома не будзе там. А такі цікавы дзень гэта 26. Супадзенне нейкае такое цікавае. Вось таму слухай, я шчыра кажучы, я думаю, што ён будзе зараз реально гэта будзе в асноўным абмеркаванне палітычных пытанняў з Пуціным. Ну то бок зразумела там Турчын па эканоміцы ўсё парышалі ўжо. Ну, такіх вот сапраўды балючых актуальных пытанняў няма двухбаковых. Па эканоміцы не, ну такіх балючых няма. Ну то бок не, по экономице все вельмі балюча, да? По экономице балюча тое, что на беларускім, на расійскім рынку скарачаецца, что расійскі рынок скарачаецца, что продаваць там нема асабліва куды, что трэба, каб беларускія тавары мелі нейкі асаблівы доступ до гэтага расійскага рынку. Але яны і так ужо маюць асаблівы доступ до гэтага расійскага рынку, ну куды болей. То бок, ну там Лукашенко намякае, дарэчы, на тое, каб Расія павінна, чтобы Расія павінна агранічыць імпорт там кітайскіх тавараў. Да, каб абараніць беларускія тавары на яго родным расійскім рынку. Вось, ну але ж я мяркую, што ну хутчэй за ўсё Пуцін наўрад ці будзе гэта рабіць, так? Вось. Як бы ёсць пытанне, конечно, зноў жа пытанне па крэдытах. Ну, таму што ну крэдыты гэта заўсёды ёсць пытанне, да, грошы это заўсёды нужны, патрэбны, ну як бы дайце грошы, гэта ж класіка. Вось, ёсць пытанне па
пастаўках беларускага бензіну на расійскі рынок і каб захаваліся вось гэтыя льготныя умовы паставак расійскай нафты на беларускі НПЗ. Таму ну гэта ўсё такія бягучыя пытанні, па якіх ну канфлікту такога вострага ў эканоміцы паміж Лукашэнкам і Пуціным няма. Зараз ёсць праблема ў тым, што ў Расіі в прынцыпе канчаюцца рэсурсы і ёй цяжэй падтрымліваць свайго вось гэтага беларускага хаўрусніка. Ну а беларускі хаўруснік хоча, каб яго падтрымлівалі больш. Але ну мне ўсё ж таки здаецца, што гэтым разам ну вось не да схемак яму будзе. Ну вось ну то бок будзе. І ўсё ж таки твоё такое эканамічна канспіралагічнае меркаванне, вот эта працяглая камандзіроўка, гэта што? Ну там едзе дзед адпачыць дзе-небудзь на у Геленджику на пляжы, ці ўсё ж таки ці можа што это ці сапраўды можа быць якія-нибудь таемныя поездки, я не ведаю там у это самое у Майами. Слухай, ну давай паглядзім. Ну тут трэба паглядзець, куды ён паедзе, да? Вось ну пытанне куды, бо калі гэта будзе камандзіроўка там я не ведаю турне па краінах Азіі, Афрыкі там пра да то ну то зразумела, што гэта рыхтавалася загадзя, да ну таму што не можна. Якая Азія? Ты яшчэ скажу персідскую затоку. Ну дарэчы, калі ён паедзе ў персідскую затоку у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, то вось тут у мяне ўзнікнуць у Расію ці ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, то вось тут у мяне ўзнікнуць пытанні, бо вось гэтыя паездкі ён можа арганізаваць ну літаральна за некалькі дзён. І вось тады гэта супадзенне, што яго тут не будзе якраз 26-го і некаторы час пасля гэтага, як я разумею, да вось тут это ўжо ну ведаеш узнікнуць пытанні, ці такое гэта супадзенне. Ну там Мадзяр казаў, што 500 салей на тэрыторыі Беларусі, а тут застанецца толькі 499 на тэрыторыі Беларусі. Слухай, вот навошта вот гэтые накідванні? Ну там просто трэба праверыць ячейку банкаўскую, ці ўсё на месцы. Не, зразумела. Таму калі гэта паездка ў Эміраты, у мяне адразу узнікнуць пытанні. То бок трэба паглядзець, куды ён насамрэч едзе, куды ён насамрэч ляціць. Але ну канешне гэта вельмі іранічна тое, што вось ведаеце вы там прылятайце, але мяне дома не будзе, ведаеце, мне тут якраз дома ось так адбылося. І іншая справа на фоне заяваў Лаврова как бы вярнуўся домой, а дом-то ўжо как-то і іншыя там замкі памянялі уже да. Ну так гэта таксама ёсць пытанне. Не, слухай, калі казаць сур'ёзна, то Ну зноў тут шмат гэтых не ведаю, не люблю гэтых канспіралогіяў. Але калі казаць сур'ёзна, вось адсутнасць Лукашэнкі ў гэты час у краіне, ну гэта можа быць такім, не ведаю, досыць дрэнным ну сігналам на тое, што ён як бы ён можа заўжды сыходзіць ад адказнасці. Да, гэта можа быць сігналам таго, што ну а што тут нарабілася, гэта ж мяне не было. Раскажуць потым, што от Потому что у яго-то железные вот эти вот причиндалы вообще, вот, поэтому он ничего не боится. У яго свои были пытаннички, и он поехал их вырашать, а что там, Зеленский там что-то там укололся, там курнул, и что-то там ляпнул в черговый раз, подумаешь. Ну, вось, тому ён же заўсёды, гэта такі, ну, это ж як кошты ён подвышаў, калі подвышаліся кошты, ён з'язджаў з краіны, да? А потым такі, ой, а што нарабіл? Ой, а хто гэта зрабіў? Ай-яй-яй. Дарэчы, давай яшчэ одну тэмку вернемся, але на Беларусь, але праз Расію ізноў такі. Што там з этой бензакалонкай адбываецца? Якія ацэнкі? Ну, слухай, ну, Расія ўжо не краіна-бензакалонка, гэта ўжо гарашчая бензакалонка краіна. Ну, адбываецца там цікава, і ўсё цікавей і цікавей з кожным днём. Ну там не бярэм Крым паасобку, бо там у Крыма ну был Крым украінскі там гэта украінскія праблемы, да, як бы не чакай, гэта расійскія праблемы, да. Вось не Крым ставім паасобку, там як бы іншыя прычыны для праблемаў, а цалкам па Расіі то там такая там простая праблема. Ну як бы Украіна, вось зараз я бачу апошнія гэтыя такія ацэнкі, што па стану на канец 10-х вось гэтых чыслоў гэтага месяца, ну то бліжэй до 20-го, 18-е, здаецца, ці 19-е, у Расіі было выбіта да чвэрці магутнасцяў па вытворчасці бензіну. То бок, ну там
ад чвэрці і крышачком можа і болей. То бок Расія вырабляе 40 мільёнаў там тонн бензіну ў год, а вось было выбіта 10-12 мільёнаў. Ну, причем азначым, что вот еўрапейская частка в асноўным вот этих нафтаперапрацоўчых заводаў усяго астатняга. Так. То бок нават калі уявіць, что там засталіся цэлыя дзе-нибудь за Уралам, то з-за Урала паспрабуеш яшчэ давесці. Так, гэта лагістычная праблема, па-першае, але за Урала давозяць, таму што абмежаванні ўводзяць і ў дальніх гэтых расійскіх рэгіёнах. Вось у Омску, напрыклад, недавно увозілі на дальнім, на гэтым, ну як там, у Владивосток, там дальні ўсход, да. Там это называется. Вось там таксама увозілі. Іх увозяць таму што, ну, бензін, который ехаў да іх, яго цяпер вязуць у цэнтральныя рэгіёны Расіі. А там, ну, таму што яны ж бліжэйшыя да Пуціна, цэнтральныя рэгіёны, ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Вось, таму там таксама ўводзяць гэтыя абмежаванні. Ну, і глядзі, ну, 25% гэта шмат, гэта рэальна вельмі шмат, гэта ўжо, магчыма, болей, чым было ў мінулым годзе, а ў мінулым годзе было ўсё ж такі прасцей, таму што, ну, вось, глядзі, каб параўнаць, да, 12 мільёнаў выбіта бензіну. Пры гэтым, ну, вось, там, усе кажуць, вось, Беларусь, там, типа, дапаможа Расіі, там, поставить, да? У России выбито 12 миллионов. У нас магутности по вытворчасці 4 миллионы в год. Так, калі ты уже пераскочыў, выбачай, што перабіваю, просто пытанне на гэтую тэму было ад Вожыка Патрыёта. На фоне паліўных праблемаў у РФ ці могуць цяпер НПЗ Беларусі выдаваць яшчэ большыя аб'ёмы на экспарт? І колькі агулам гэты экспарт цяпер можа дазволіць зарабіць? Ну, глядзі, ці могуць выдаваць болей? Ну, могуць выдаваць болей, ну, тому что яны не загруженыя на поўную, ну, тэарэтычна, я не ведаю, які іх тэхнічны стан, да, там яны недзе яны ў мінулым годзе выраблялі недзе 16 мільёнаў тоннаў, перапрацавалі 16 мільёнаў тонн нафты, а тэарэтычна яны могуць 22, нават до 24, но это 24, гэта такое вельмі тэарэтычнае, то бок могуць павялічыць, ну, колькі зарабіць я гэтага дакладна не скажу, таму што гэта поўнасцю такая закрытая тэма, там колькі каштуе і па чым мы прадаем, і, ну, як бы немагчыма гэта сказаць. Як бы, ну, мы бачым, што Беларусь павялічыла пастаўкі нафтапрадуктаў у Расію, там і бензіна, і дизеля, але як бы Беларусь гэта робіць на умовах тое, што называецца давальчыцкага сыр'я. Гэта калі прыходзіць нафта, яна належыць расійскай кампаніі, мы яе не купляем. Расійская кампанія паставіла нафту, там на наш завод перапрацавалі яе ў бензін. Бензін таксама належыць расійскай кампаніі, і беларускі НПЗ атрымаў толькі, ну, нейкую аплату за тое, што ён перапрацаваў. На гэтым ты шмат не заробіш насамрэч. Там маржа не такая вялікая, каб можна было зарабіць вялікія грошы. Вось. Але гэта дазваляе павялічыць перапрацоўку нафты на вось беларускіх НПЗ. Ну, але як бы, ну, то бок гэта дазваляе Расіі вырашаць нейкія лакальныя праблемы з бензінам, але, ну, гэта не дазваляе Расіі вось закрыць той дэфіцыт бензіна, які ўжо ёсць там. Ну, то бок сітуацыя складаная, і як бы не хацелася рэжыму зараз, как бы так, перахапіць яшчэ больш і зарабіць, то не атрымаецца з чыста тэхнічных і магутнасных абмежаванняў. Ну, крышачку атрымаецца зарабіць, ну, то бок больш будуць перапрацоўваць, больш ім будуць плаціць, але, ну, гэта не то, што каб там, ну, такі ўжо неверагодны заробак. Ну, просто бензин у России каштуе. Россия гэта не прэміяльны рынок для беларускага бензіну ў любым выпадку, тому что кошты на бензин у России яны ніжэйшыя, чым кошты на бензин у тых краінах, куды Беларусь у прынцыпе яго пастаўляе, там у краінах Азіі і Афрыкі. Давай яшчэ один момант разгледзім. Зеленскі, выставляючы свой так званы уже ультыматум Зеленскага, сказаў пра ретранслятары, а трошку пазней дадаў пра НПЗ. Как бы, ну, ён намекнуў про тое, что давайте спыняйте вот этыя пастаўкі бензина і дизеля расійскай арміі і гэтак далей. Ну і ўсе гэта ўспрынялі, што раз яны там пагражаюць знішчыць, ну, рашыць праблему рэтранслятораў, то яны могуць так же сама паспрабаваць рашыць праблему НПЗ беларускіх, іх всего 2, а досведу зараз у сіл беспілотных сістэм Украіны
хапае як выбіваць НПЗ і гэтак далей, і пачалі казаць про тое, что ну вот удар по НПЗ, вайна, маць родная і все астатняе. Я учора размаўляў з Евгеном Магдам, і ён кажа: слухай, а навошта біць по НПЗ, каб спыніць пастаўкі бензіна расійскай арміі? Нафту беларускія НПЗ атрымліваюць по нафтаправоду Дружба, які вось ідзе, а потым у неча, і вот так вот раз, і кіруначкі ў Беларусь ідуць на тэрыторыі России. Законная цель, по якой б'юць украінскія беспілотнікі, і пастаўкі нафты спыняются и вырашается. Нет, так насамрэч, ну там тут есть як бы праблема. Ну, па-першае, значит, ну яна ўсё ж таки ідзе не толькі ў Беларусі яшчэ гэтыя пастаўкі нафты, і мы памятаем гэты вось скандал там, які быў там з Венгрыі, да, это як бы есть такая одна праблема. Это другая веточка. Ну, на Мозер, правда, по гэтай, да. На Мозер менавіта по гэтай ідзе, таму як бы тут есть проблемка. Нюанс ёсць. Ёсць нюанс, да, ёсць нюанс такі. Вось, але ну так, канешне, гэта магчыма. Канешне, магчыма такім чынам гэта выканаць. Ну, Украіна насамрэч гэта ўжо рабіла, да, там, ну, але ну глядзі, тут ёсць такая гісторыя. Значыць, калі мы б'ем по гэтаму нафтаправоду, то яго ж адрамантуюць праз некаторы час, ну там месяц, другі, ну нават хай ён месяц прастаіць не адрамантаваны, ну яго цяжка зусім там разбурыць, гэта не так проста. Ну хай ён месяц прастаіць, нават месяц не будзе нават зусім паставак нафты, але тут ёсць такая рэч, у Беларусі якраз рэзервы нафты ёсць. То бок яе можна адбіраць з гэтага нафтаправода, яна там, гэтая нафта ёсць, там, ну, там до 1 мільёна тонн, здаецца, то бок даволі ну, ёсць рэзервы нафты на саміх заводах. Калі вось была гэта гісторыя, памятаеш, з гразнай нафтай, памятаеш, такая скандал. Ну, тады ж беларускія НПЗ не спыніліся, так, бо ёсць рэзервы на заводах усё ж такі. Таму, ну, як бы, а за той час, пакуль яны вычарпаюць гэтыя рэзервы, ну яго ўжо адрамантуюць гэты нафтаправод, і гэта нафта зноў пойдзе. Ну зноў жа можна дастаўляць цыстэрнамі на беларускія НПЗ, і таксама гэта рабілася. Гэта будзе даражэй, ну так, гэта будзе даражэй, гэта будзе цяжэй, але ну заводы не спыняцца, будуць працаваць на запасах, будуць працаваць на вось гэтых пастаўках цыстэрнамі. Вось, ну я просто хочу сказаць, што але ж пакуль што Зеленскі ультыматум про Мозырскі і які-небудзь іншы нафтаперапрацоўчы завод не ставіў. Ёсць канкрэтныя 4 цэлі, гэта 4 ретранслятары. Пра іх ён канкрэтна сказаў. Пра нафтаперапрацоўчыя заводы ён сказаў, што як бы нам гэта не спадабаецца, але ж ён не сказаў пакуль, што там адключыце і праз тыдзень, а то праз тыдзень мы адключым. Магчыма, гэта будзе наступным этапам, калі ўжо, ну, калі адключаць гэтыя ретранслятары, да, тады магчыма будзе новы ультыматум ужо пра заводы, але ну пакуль што такога ультыматуму няма. І, канешне, лепей адключыць ретранслятары, чым чакаць, пака табе адключаць нафтаперапрацоўчыя заводы, я лічу. Так, давай колькі пытанняў ад наших гледачоў. Ізноў жа такі Вожык Патрыёт пытаецца: у РФ кажуць пра тое, што адбываецца імклівы рост беспрацоўя. Ці будзе такое ж у Беларусі такі ж самы эфект? Сапраўды рост беспрацоўя? Ну не, я б не сказаў, што РФ зараз на рэкордным узроўні, рэкордна нізкім узроўні ў сэнсе беспрацоўя. Таму, ну, як бы, ну, зараз сітуацыя там на рынку працы пагаршаецца ў гэтым сэнсе, то бок, ну, эканоміка скарачаецца, і людзей пачынаюць звальняць, але большая частка ўсё ж такі пакуль што не звальняе, пераводзяць, ну, то, што называецца там, ну, частічная занятасць там з частічнай аплатай, да, вось. Ну, але пакуль што там няма там каласальнага росту беспрацоўя. Як бы гэта магчыма будзе,
Ну з іншага боку, можа быць, нават і рады былі б улады расійскія, калі б это беспрацоўе было, тому что вот табе патэнцыйныя кандыдаты вербавацца на мясныя штурмы. Не, насамрэч, вось той узровень беспрацоўя, які ёсць у Расіі, там под 2, здаецца, проценты, там крыху болей, гэта крытычна малы ўзровень беспрацоўя, гэта дрэнна насамрэч для эканомікі. Калі у вас гэта значыць, што ну то бок нармальна гэта там 3%, дзесьці так 3-4, каб было беспрацоўных, тому что ну гэта ж не значит, что человек усё жыццё беспрацоўны, да, ну то бок ёсць нейкія, которые ўсё жыццё беспрацоўны, але ну гэта час на тое, каб ну чалавек там памяняў працу, там месяц-два не працаваў, знайшоў нешта лепшае, ці там ну няхай горша, але ўсё роўна нешта знайшоў. Вось, а калі у вас ну то бок гэта трудовы резерв. А зараз, калі у вас як у Расіі зараз такі ўзровень беспрацоўя, у вас няма трудовога резерву, вам ну даводзіцца браць усіх, каго даюць. Ну то бок, да, а сярод гэтых людзей беспрацоўных ёсць такія, каго ніхто не хоча браць, ну і недарам не хоча браць. Вось, таму гэта дрэнна, і як бы ну для эканомікі было б здаравей, каб яна была там ну разы ў 2 вышэйшая. Мы с тобой абмяркоўвалі гэтае пытанне, але вось пытаюцца по-ранейшаму людзі з Расіі ўсё зразумела. Ну я б не сказаў, что прямо таки ўжо ўсё зразумела, але давайте про последнее решение ЦБ-РБ про обязательную геолокацию при входе в интернет-банк, перепись мужского населения перед отправкой на новую войну. Слухай, ну я не ведаю, я так на такія нават канспіралагічныя версіі не задумваўся. Ну геалокацыя гэта у мэтах бяспекі наогул, ну як скажу шчыра, я не задумаўся про гэта, но гэта робіцца у мэтах бяспекі, ну в сэнсе там ты ў нейкай небяспечнай лакацыі. Ну як бы мне гэта не спадабаецца, але мы усе стыкаліся з сітуацыяй, калі табе блакуюць карту, да, ну ці табе звоняць і кажуць, што а вось вы там у Турцыі недзе заплацілі, а гэта вы заплацілі, да? Ну як бы ну такія былі выпадкі. Вось таму ну не ведаю, я б таких. Слухай, ну там ёсць іншыя спосабы знайсці гэтых военнообязанных, ну сур'ёзна, навошта такія складаныя. Слухай, ты мне калі пісаў про тэмы, якія можна абмеркаваць, цікавую фразу такую закінуў. Просто мы уже про это говорили, ну про Крым мы говорили, ты сказал Крым, который меняет географический статус. No. Что маецца на увазе? Отплывае? Не, маецца на увазе, што ён з полуострова становіцца востровам. Ну в сэнсе класіка, востраў Крым. Ну, там, слухай, там усё настолькі іранічна з гэтым Крымам. Ну калі Путін прызначаў з гэтага Аксёнова на пост гаўляйтара Крыма, я мяркую, што ён лічыў, што гэта такі жарт вясёлы. Ах, ён жа не мог подумать про тое, что гісторыя таксама умее жартаваць, да, і што вось пры аднафамільцы аўтара востраў Крым ператвараецца у нас у востраў. Ну а ён ператвараецца реально, ён ператвараецца ў остраў. Ну я маю на увазе ў сэнсе яго ну пераразаецца ўся лагістыка пераразаецца. Я вось ну літаральна учора там як бы гэтай темай так шмат на гэтую тэму чытаў, і там просто справа ідзе к таму, што ну ўжо магчыма у наступным месяцы ён стане востравам. То бок ужо зусім скора, там амаль што нічога не засталося. Там ёсць пакуль што гэты крымскі мост, па якому яны не хочуць вазіць ніякія грузы, таму што ну яны баяцца, што украінцы будуць біць па крымскаму мосту, і гэта відавочна, калі там пайдуць ваенныя грузы ці пойдзе вось гэта топліва, то паліва, то украінцы пачнуць біць па гэтаму мосту. Там паромныя пераправы разбураныя і зараз закрытыя. Сухапутны маршрут, по якому там ну там нешта ідзе, там зараз скарацілася лагістыка ў 2 разы ўжо, ну і будзе скарачацца відавочна далей, ну хутчэй за ўсё будзе скарачацца. Таму так Крым адразаюць, Крым становіцца востравам, мяняе свой геаграфічны статус. Ну і на завяршэнне давай на нашу любимую тэму курса валют. Апошнія звесткі: долар, еўра і юань падаражэлі на біржавых таргах. Ну безумоўна, гэта вот у дзень гэта даражэнне такое мінімальнае, але даражэнне, і калі гэта будзе працягвацца з дня ў дзень, то мы можам нешта атрымаць. Ужо курс долара вырас да 2,81.
Ну, хочу сказать, что это все ж таки, по-першае, минимальное падаражэнне даволі-таки, ну, реально. А по-другое, ну, глядзі, ну, як бы беларускі рубель у значнай ступені залежыць ад расійскага рубля, мы гэта там абмяркоўвалі ўсё. Вось, як бы моцны расійскі рубель гэта праблема для расійскай эканомікі. І там зараз, ну, усе расійскія вытворцы там просто, як бы сказаў Лукашенко, як ён там кажа, крыкам крычаць, да, крыкам крычаць, каб гэты рубель ён не быў такі моцны. Вось. Ну і зараз для гэтага з'яўляюцца умовы, каб ён не быў такі моцны, бо Армузскі праліў адкрываецца, бо пойдзе нафта, Расія, кошты на нафту пойдуць уніз, адпаведна, там Расія будзе зарабляць менш валюты, будуць менш прадаваць валюты, ну, адпаведна, як бы вось расійскі рубель будзе слабнуць. Вось. То бок, ну, там, як бы пажаданні, да, ад расійскіх гэтых вытворцаў, каб рубель, каб долар быў 85 рублёў як мінімум, а лепей 95. Зараз гэта там 70, здаецца, з чым-то. Ну что ж, дзякуй вялікі, будем завяршаць на сёння. Можа быть, засталося нешта з таго, што мы не абмеркавалі, з такого жыццёвага, там па кошт квадратнага метра, што, ну, ты сказаў, што будаўніцтва толькі за кошт будаўніцтва нейкі там рост адбываецца, так, з такого значнага в эканоміцы нічога апошнім часам такого Не, здаецца, з таго, што мы не ахапілі сённяшнім аглядам. Мы ахапілі все. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас быў у эфіры наш шаноўны палітэканаміст, аўтар і вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок» Андрей Махоўскі. Подписывайтесь на YouTube-канал Андрея, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, ну и, безумоўно, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорада. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь, до сустрэчы.